Выяснім сітуацыю ў Беларусі могуць стацца папраўкі ў Канстытуцыю. Гэтае меркаванне выказаў пастаянны прадстаўнік Беларусі пры аддзяленні АНД і іншых міжнародных арганізацыяў у Жэневе. Юрый Амбразевіч у інтэрв'ю швейцарскай тэлерадыёкампаніі РТС. Нелегітымныя ўлады выразна паказваюць шлях да пераменаў. Ці згодны ісці гэтым шляхам беларусы і дэмакратычная апазіцыя. І як гэта рабілі суседзі. Юлія Лабанова. Трэці раз у гісторыі незалежнай Беларусі ўнесці змены ў Канстытуцыю. Пра гэтую неабходнасць Александр Лукашенко казаў не аднойчы цягам апошніх гадоў. Аднак фраза, якая дала хаду пачатку працы ў гэтым кірунку, прагучала на ўсебеларускім народным сходзе. В течение этого года проект Конституции будет готов. И он будет в течение года обсужден всенародно. А в начале следующего года, как минимум, я думаю, мы справимся, мы внесем его на рассмотрение всенародное голосование, на референдум. Канстытуцыйную камісію, што мае выпрацаваць папраўкі, ухваліў Лукашенко. У ёй 36 выключна праўладных асобаў, з якіх толькі 3 юрысты. Ну, відавочна, што асноўнае рашэнне будзе прымацца на вышэйшым палітычным узроўні, так бы мовіць, да? Гэта Александр Лукашенко як найбліжэйшым атачэннем, а задача гэтых людзей в асноўным будзе абмяркоўваць, я думаю, тэхнічныя моманты. Хто будзе мець найбольш паўнамоцтваў, ды якімі будуць ўзаемаадносіны паміж галінамі ўлады? Гэта асноўнае канстытуцыйнае пытанне. Дакладнага адказу на іх пакуль не вынікае. Дагэтуль гучалі згадкі, што моцную ўладу прэзідэнта захаваюць. Старшыня Канстытуцыйнага суда Пётр Міклашевіч анансаваў і намер замацаваць статус найвышэйшага органа ўлады за ўсебеларускім народным сходам, форумам вертыкальшчыкаў Лукашэнкі. Дэлегатаў на сход, які меў прадстаўляць грамадства, абіралі не адкрытым галасаваннем, а шляхам вылучэння кандыдатаў кіраўніцтвам пераважна дзяржаўных установаў і прадпрыемстваў, цалкам недэмакратычна. Мне падаецца, што ввогуле по той рыторыке, якую мы зараз чуем, тым ліку ад Міклашевіча, што ёсць палітычная задача неяк уключыць вось гэты орган у Канстытуцыю. А навошта, ніхто дакладна не разумее. Таму што даваць яму вялікія паўнамоцтвы, это значыць забіраць паўнамоцтвы ў таго ж самого прэзідэнта. Ну, а на гэта, напэўна, не наважыцца. Прыняты ў 1994 годзе асноўны закон Беларусі Лукашенко змяніў рэферэндумам ужо двойчы. Першы раз у 1996 і другі ў 2004. Лукашенко атрымаў права распускаць парламент і выдаваць дэкрэты вышэйшыя, чым законы. І галоўнае, прэтэндаваць на пасаду прэзідэнта неабмежаваную колькасць разоў. Калі мы вядзем размову пра дзеючую Канстытуцыю, то вся паўнота выканаўчай улады тут сканцэнтравана ў руках прэзідэнта. Акрамя гэтага па факту, зноў жа у адпаведнасці з артыкулам 137 Канстытуцыі, прэзідэнт мае всю паўноту заканадаўчай улады. То есть законны нарматыўны акт маюць большую юрыдычную сілу, чым закон. Ну і пры гэтым ён яшчэ прызначае ўсіх суддзяў. Праект альтэрнатыўнага асноўнага закону пазалетась пачала распрацоўваць працоўная група з прадстаўнікоў грамадскасці. Перавагу ў ёй складаюць юрысты і гісторыкі. Пад кіраўніцтвам палітыка Анатолія Лябедзькі ды супрацы са Святланай Ціханаўскай ўжо цяпер каманда прадставіла на грамадскае абмеркаванне ў інтэрнэце праект новай Канстытуцыі. Проект Конституции новой Беларуси и, например, Конституции 94 года, как проект транзита улады, это абсолютно разные речи. Мы перед собой ставим задачу зрабіць якасны дакумент, які адпавядае часу, нашым сённяшнім рэаліям, які ўлічвае наш досвед, у тым ліку і негатыўны, які таксама выкарыстоўвае пазітыўны досвед міжнароднай супольнасці. Гэты праект, які прапаноўваецца, ён уключае ў сябе пункты, якія гарантуюць, што лукашызм у Беларусі больш не паўторыцца. Гэтак у праекце дакладна прапісаны падзел уладаў на заканадаўчую, выканаўчую і судовую. Абраны народам парламент мусіць набыць ролю найвышэйшага органа ўлады. Прэзідэнт будзе выконваць функцыю кіраўніка дзяржавы, а не выканаўчай улады. Яна будзе канцэнтравацца ва ўрадзе. Судам будзе гарантаваная незалежнасць, а грамадзянам гарантыі свабоды слова і мірных сходаў. Бел чырвона-белы сцяг і пагоня прапанаваныя для замацавання дзяржаўнымі сімваламі. Штаб Святланы Ціханаўскай, аднак, запэўнівае, што напрацоўкі пакуль толькі аснова для ўсеагульнага абмеркавання. Час на рэформу ж пасля сыходу Лукашэнкі. Прыярытэт цяпер вярнуць законнасць і правесці новыя сумленныя выбары.
Нам патрэбныя папраўкі ў канстытуцыю, але гэта не цяперашнія пытанні. Цяперашнія пытанні пераадоленне палітычнага і гуманітарнага крызісу ў Беларусі. Змены ў канстытуцыі, падкрэсліваючы пра што гаворка, мусяць мець месца падчас новых выбараў або пасля іх. Мы мусім прытрымлівацца прыярытэтаў у нашай рэвалюцыі. Шлях краінаў СНД паказаў, што пазітыўны досвед паправак у Канстытуцыю зазналі краіны, якія ўвялі іх пасля наступлення дэмакратычных зменаў. Гэтак ва ўкраіне, Грузіі ды Кыргызстане папраўкі абмежавалі паўнамоцтвы прэзідэнта на карысць парламенту. Затое ўлада прэзідэнта ўзмацнілася апроч Беларусі ў Казахстане, Туркменістане, Азербайджане, Расіі. Што ж да апошняй краіны, а ніводная з леташніх паправак не была неабходнай, мяркуе экспертка ў канстытуцыйным праве Кацярына Мішина. Да таго ж, анансаваныя ў плане федэральнага сходу, унесеныя і прынятыя папраўкі маюць істотнае адрозненне. То, что было анонсировано в послании Федеральному собранию, и то, что на самом деле было внесено, и то, что потом было принято, это вообще совершенно разные вещи. Ключевые поправки появились уже после первого чтения. Это поправка об обнулении и поправка о возможности решать вопрос исполнения решений международных и иностранных судов, международных и иностранных арбитражей, в том случае, если они противоречат российскому публичному правопорядку. Тры галіны ўлады атрымаліся сканцэнтраванымі ў руках прэзідэнта Расіі. Ён атрымаў паўнамоцтвы распускаць думу ды ініцыяваць адхіленне ад паўнамоцтваў суддзяў. Самая ж працэдура галасавання адбывалася не праз рэферэндум, а праз так званае агульнарасійскае галасаванне. Аддаць голас за ці супраць можна было за поўны пакет паправак. Граждане не имели возможности сказать, что, вы знаете, мне очень, скажем, вот нравится поправка о суверенитете, а поправка, касающаяся процедуры отстранения судей от должности, мне не нравится. Нет, либо да, либо нет. Потом вспомните, как это на практике все происходило. За избирателями разве что с очком не бегали, не подкарауливали их в подворотнях. У беларускай жа мадэлі Канстытуцыі Лукашенко вызначыў сабе татальны кантроль над уладай і магчымасць займаць пасаду неабмежавана яшчэ на пачатку нулявых. Цяперашнія папраўкі рызыкуюць мець характар касметычны. Аддаць частку ўлады незалежным органам ды захаваць кантроль сабе – задача супярэчлівая. Аднак ролю прадстаўніка народнай улады можа згуляць фармальна народны, на справе ж усебеларускі народны сход Лукашэнкі.